Лідар кансерватыўна-хрысціянскай партыі Беларускі народны фронт Зянон Пазняк наведаў ва ўкраіне франтавы горад Бахмут. Вядома, што па горадзе палітык перасоўваўся на браневіку, а таксама начаваў з байцамі палка Кастуся Каліноўскага на адным з вайсковых аб'ектаў. Вядома, што разам з Пазняком у Бахмуце былі псіхіятр Дзмітрый Шчыгельскі і палітолог Павел Усаў. Менавіта спадар Павел цяпер з намі на сувязі. Вітаю вас, добрый вечар. Добрый вечер. Чия была ідэя потрапіць у Бахмут? Справа в том, что мы уже давно собирались с Зеноном Станиславовичем приехать в Украину. Несколько разов наша поездка взрывалась по разных причинах техничных и логистичных. Ось решті-решт нам удалось организовать такий выезд. И от самого початку мы планировали про тое, каб наведаць бойцоў палка Каліноўскага нават на фронте, але до конца не ад нас гэта залежала перш за ўсё ад аператыўнай абстаноўкі там, ну і ад, канешне, кіраўніцтва палка Каліноўскага, якое арганізавала гэты візіт. Наш арганізавала транспорт, арганізавала фактычна ахову, бо, безумоўна, сітуацыя там вельмі напружаная. І калі узгаднілі ўсе гэтыя асноўныя аператыўныя пытанні, у нас нават не было ні сумневу, ні нейкага, скажем так, апасення, ці ехаць, не ехаць. Мы ад самага пачатку з вялікім імпэтам і унутранай патрэбай паглядзець і паразмаўляць з нашими вайскоўцамі, з каліноўцамі, просто туды направіліся. Я хочу падзякаваць перш за ўсё палку Каліноўскага за гэтую магчымасць, за тое, што яны забяспечылі нам гэты выезд, забяспечылі сустрэчу і размову, думаю, вельмі карысную для усіх, перш за ўсё для наших вайскоўцаў, для палка Каліноўскага, ну і таксама для нас, бо нам вельмі важна было і зразумець, і паслухаць вайскоўцаў, іх чаканні, іх нават бачанне таго, што рабіць далей, і пачуць падтрымку ад Зенона Станиславовича, пачуць тое, што пра іх ніхто не забываецца, і што нават такі рызыкоўны і цяжкі момант туды прыехалі і з імі размаўлялі, іх пачулі, ну і спадзяюся, што ад гэтых сустрэчаў будзе, і веру ў гэта, што будзе карысць і для палка Каліноўскага, і для руху «Вольная Беларусь». Што вы там пабачылі, калі там пабывалі? То бок, ці у вас была магчымасць праехацца па самім горадзе, пабачыць непасрэдна на свае ўласныя вочы? Што зараз адбываецца ў гэтым горадзе? Мы ўжо там паказвалі здымкі, гэта быў цэнтр Бахмута, спаленыя, разбітыя, знішчаныя будынкі, фактычна пусты горад, хаця застаюцца яшчэ людзі і нікуды не хочуць выязджаць, но але гэта ўжо горад, пад якім стаяць расійскія вайскоўцы, рэгулярна абстрэльваецца, нават на відэо гэтым чутны выбухі, чутны, фактычна кожную хвіліну ідуць абмен агнём, стрэлы стрэлковым узбраеннем, нават выкарыстанне сістэмаў залпавага агню. Мы былі на больш нават пазіцыях, якія прасунутыя непасрэдна да нуля, так называецца тая кропка, дзе ўжо ідуць непасрэдна сутыкненні, менавіта на мінамётнай пазіцыі беларускага мінамётнага разліку. Паразмаўлялі там з байцамі, яны таксама былі усцешаны і задаволены гэтым. Яны ведуць фактычна перыядычныя абстрэлы па пазіцыям расійскіх вайскоўцаў і таксама падвергліся абстрэлу з боку расійскіх танкаў. Мы, на шчасце, якраз патрапілі ў такі час, калі была імгла, і, як кажуць байцы, гэта найлепшая пагода, найлепшае надвор'е, калі
калі неба зацягнута хмурамі, і ў гэты час інтэнсіўнасць баёў зніжаецца па прычыне таго, што не летаюць беспілотнікі і не выкрываюць пазіцыі, бо беспілотнікі на сённяшні момант гэта асноўнае тактычнае ўзбраенне, якое карыгуе агонь. І так сталася, што мы туды якраз прыехалі так выпадкова, калі было зацягнутае неба імглой і туманам, і інтэнсіўнасць абстрэлу панізілася. А так, фактычна, я хочу сказаць, што гэтая карціна, хаця і раней, канешне, паездзіў яшчэ ў траўні па мясцінах і гарадах, дзе стаялі маскоўцы, якія былі знішчаны, это Ворзель, Ізюм, Буча, якія былі пабураныя, і тое ж самае вось я пабачыў Бахмуце, сцэны, скажем так, тое, што часам паказваюць апакаліптычныя фільмы, не ідуць ні ў ніякае параўнанне з тым, што ты бачыш у рэчаіснасці. І тое ж самае, хочу сказаць, што і байцы жывуць, гэта не рамантычнае нейкія уяўленне пра тое, як вядзецца вайна, жывуць не ў простых умовах, фактычна ў спартанскіх, і хочу сказаць, што, канешне, гэта людзі з жалеза, са сталі, і мы імі павінны ганарыцца. Тое, у якіх умовах яны змагаюцца, не гледзячы ні на што, змагаюцца за Беларусь, я думаю, што нам есть кім, і мы павінны ганарыцца бойцамі палка Каліноўскага, і, канешне, тая крытыка, якая гучыць. Власна, пра крытыку, спадар Павел, таму што зараз у інтэрнэце распаўсюдзіліся гэтыя здымкі, многія ўспрымаюць гэта як палітычны крок вольнай Беларусі, маўляў, Зенон Пазняк гэтым візітам у Бахмут, да і ўвогуле ва ўкраіну хоча зарабіць сабе палітычных балаў, і з іншага погляду некаторыя называюць гэта нават піарам. Як бы вы гэта пракаментавалі? Я бы пракаментаваў, выкарыстоўваючы слова самого Зенона Станіславовича падчас размоваў з палком Каліноўскім, з хлопцамі. Ён сказаў такую рэч, што я свой капітал ужо збудаваў. Я яго збудаваў у 90-е гады, калі мы змагаліся за незалежную Беларусь, калі мы змагаліся за сцяг, за герб. І зараз увесь гэты палітычны капітал ён бы хацеў перадаць і падтрымаць гэтым капіталам якраз такі полк Каліноўскі. Тое, што ён зрабіў, гэта якраз ён зрабіў не для сябе, ён зрабіў для каліноўцаў свой аўтарытэт, свой гістарычны ўклад у развіццё Беларусі. Ён якраз інвестуе ў полк Каліноўскага, спадзяючыся і веруючы ў тое, што каліноўцы стануць тым рухавіком палітычных зменаў у Беларусі і палітычных рэформаў. І падкрэсліў неаднакротна, што галоўная мэта гэта, канешне, супраца, взаемападтрымка, перш за ўсё палітычная падтрымка настолькі, насколькі гэта магчыма палка Каліноўскага, і ўзаемадзеянне ў перспектыве. Так што тыя людзі, якія штосьці кажуць пра піар, хочу сказаць наступнае. Я запрашаю усіх тых, хто так кажа, наведаць проста Бахмут. І няхай зробяць хоць 1000 здымкаў, але пабачыць тое, што там адбываецца, а потым кажуць пра нейкі піар. Дарэчы, я прапанаваў каліноўцам, магчыма, гэта ідэя не будзе імі падтрыманая, запрасіць пул журналістаў да каліноўцаў, тым ліку і Белсат, і Еўрарадыё, на іншыя выданні інтэрнэт, блогераў, калі яны жадаюць прыехаць да палка Каліноўскага ў Кіеў, паглядзець, як жывуць хлопцы, і, магчыма, на гэтым справа і спекуляцыя адносна піара і іншых рэчаў скончыцца. Каб людзі, якія такія словы кажуць, проста паглядзелі, якая біда звалілася на Украіну, увогуле на нашу рэгіён і нашу цывілізацыю. І я думаю, што пасля гэтага язык у такіх людзей паварочвацца
казаць недарэчныя рэчы не будзе. Спадар Павел, яшчэ ў працяг вось тэмы уласна палітычнай вагі Зянона Пазняка. Ці можна лічыць старшыню кансерватыўна-хрысціянскай партыі БНФ і руху «Вольная Беларусь» важкай фігурай у сучаснай Беларусі? Ці ёсць у яго перспектывы нарасціць палітычны капітал? Давайте яшчэ паслухаем меркаванне Арцёма Шрайбмана, а пазней вернемся да абмеркавання. Цяпер Зянон Пазняк відавочна перажывае нейкую другую хвалю ўвагі, цікавасці да сябе з боку людзей, якія не памятаюць яго і не ведаюць, чым ён займаўся з 1996 года. Гэта значыць, не бачылі ўсёй традыцыі раскольніцтва і паклёпу на адрас іншых палітыкаў, абразаў і называння агентамі ўсіх, хто не падабаецца Зянону Станіславовичу. Або гэта людзі, якія бачаць у ім нейкую ікону, то бок успрымаюць яго хутчэй як культавую гістарычную фігуру. Але ці можна гэта трансфармаваць у рэальнае палітычнае лідарства? Пытанне адкрытае. Спадар Павел, яшчэ адны з закідаў адносна гэтага візіту Зянона Станіславовича ў Бахмут пра тое, што а чаму ж вось тады Зянон Пазняк не прыедзе ў Беларусь? Што гэты візіт у Бахмут дае простым беларусам, якія жывуць у том жа Жлобіне, Рагачове, Светлагорске, у Баранавічах? Як бы вы гэта пракаментавалі? Ну, я пачну з таго, калі мы будзем параўноўваць усе гэтыя візіты, скажем так, што даюць візіты Светланы Тихановскай для простых жыхароў, візіты ў Злучаныя Штаты Амерыкі, ці ў Нямецчыну, ці ў Францыю для тых, хто на сённяшні момант знаходзіцца пад рэпрэсіяй. Будзе такі ж самы адказ. Але візіт Зянона Станіславовича канкрэтна ва ўкраіну і сустрэча палком Каліновскім дае вельмі важны вынік якраз такі для хлапцоў, якія змагаюцца і рызыкуюць сваімі жыццямі. Гэта тыя ж самыя простыя людзі, простыя жыхары Беларусі, якія жылі ў краіне і якія паехалі ваяваць супраць расійскага агрэсару. Вось менавіта для гэтых канкрэтных людзей мы сустрэліся з рознымі групамі, якія дыслакуюцца ў розных рэгіёнах. Па колькасці гэта больш за 100 чалавек. Я думаю, што вось для гэтых 100 канкрэтных чалавек гэта была канкрэтны крок, канкрэтная размова, канкрэтнае бачанне і канкрэтная падтрымка. Што тычыцца спекуляцыі адносна таго, што Зянон Станіславович вяртаецца ў палітычную гульню, хочу тут сказаць адну вельмі важную рэч. Ягоная дзейнасць арыентаваная перш за ўсё на тое, каб нацыянальна-дэмакратычная ідэя сталася асновай і сталася рухавіком палітычных зменаў у Беларусі. Не абстракцыя нейкага сяброўства і арыентацыі на Расію, не думкі пра тое, што на пачатку пабудуем дэмакратыю, а потым, можа быць, калі-небудзь вернемся да думкі адраджэння нацыянальнага, і мы зараз бачым, да чаго такое мысленне прывяло, і ў тым ліку для новай апазіцыі, якая ўзнікла пасля падзеяў 2020 года, якая адкідала фактычна саму ідэю нацыянальна-дэмакратычнага адраджэння. На сённяшні момант для ўсіх бачна, што без апоры на нацыянальную ідэю, на нацыянальную канцэпцыю, на нацыянальнае адраджэнне і на мысленне пабудаваць дэмакратычную незалежную Беларусь немагчыма. І адзіны чалавек, адзіная постаць у нашай гісторыі, якая заўсёды стаяла на гэтых пазіцыях, з'яўляецца Зянон Пазняк. Дзякуй вам вялікі, спадар Павел. Я хацеў бы, калі дазволіце... Калі ласка, калі коротка. На сённяшні момант галоўная ідэя, з якою Зянон Станіславович уваходзіць у палітычныя працэсы, гэта стварыць такое рушанне, якое будзе падтрымліваць і развіваць нацыянальна-дэмакратычную ідэю у беларусаў замежжа і беларусаў унутры Беларусі, пасля чаго на аснове гэтага руху, у які войдуць і які будуць падтрымліваць усе нацыянальна-дэмакратычныя сілы, пачаць будаваць, змяняць і рэфармаваць Беларусь да лепшага. Вось гэта асноўны пастулат, а не ягонае жаданне вярнуцца там у палітыку і нешта там камусьці даказаць. Ён ужо даказаў все, што патрэбна. Зараз наша чарга ўсіх тых, хто стаіць на нацыянальных пазіцыях, у тым ліку і палка Каліновскага,
сказаць сваё слово і слово, якое будзе гучаць на роднай мове. Дзякую вам вялікі за гэтую размову. Павел Усаў, палітолог, рух «Вольная Беларусь» быў з намі на сувязі. КДБ, АМАП, Лукашенко, чакайце. Гэткае прывітанне дзейнаму палітычнаму рэжыму ў Беларусі перадаюць жаўнеры палка Кастуся Каліноўскага ў адмыслова запісаным відэароліку. Таксама вайскоўцы паказалі працу мінамётнага падраздзялення батальёну «Волат» снарадамі 120 мм. Давайте паглядзім разам. Выстрел! Ну все, работаем. Давай. Готов. Выстрел! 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 Третьим порохом. Сюда пороха, плюс! Готово! Выстрел! КДБ, КАМАП, Лука, чекайте. Вас так само готовся чекає. Рахтуйтесь. Выстрел! Welcome to Ukraine! Выстрел! Выстрел! Привет, Беларусь!